Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай. Привітання, дівчинки, хлопчики, салют, Топа. Мау, что ты сказал? Топа, ты что, захворел? Чого микаєш? Так, мне гэта зовсім не падабаецца. Топа ці захварэў, ці яго зачаравалі. Трэба паклікаць кагосьці з дарослых. Ой, ну як з табой складана, Рыся. Мау, і табе прывітанне, Топа. Ты мяне напалохаў. Ай, я не виновата, Рыся, что ты такая некемливая. Я 3 разы повторял. И что значит твое привитание на мове коровок? Ну, придумала. Это значит салют. Что складано? Из чего гэта ты вырашыў так дзіўна вітацца? Потому что мне лениво. Мау, что лениво? Усё лениво. Витаться нормально. Лениво. Головой крутить. Лениво. Топа, твою ляноту трэба прогнать. Навошта? Мне так добренько. Сяжу, гляджу у одну кропку и лянуюся. Рыся, не пирожка-джай, коли ласка. Ой, Топа, перестань виноваться зараз же. Ты ну! Давай погуляем, Мау. Лянота. Кропка, і опять рада я вітати усіх вас. Добрий вечір, сябри. Салют. Привитание, Коска, як здорово, что ты прилетела. Мау, у нас Топу зачаровали. Ого, і хто гэта зрабіў? І навошта? Да ніхто мяне не зачароўваў. Вось бачыш, Коска, Топа увесь час так павольна размаўляе і амаль не варушыцца. Ой-ой-очки. Дзяўчынкі, супакойцеся, мне просто лениво. Коска, я упэўнена, гэта злое чараўніцтва, Рмау. Наш энергічны і вясёлы мядзведзік ператварыўся ў нейкага соннага ляніўца. Во, ленивец, это мой герой. Нічога не разумею, хто такі лянівец і чаму я з ім незнаёмая. Ён прыходзіў у калыханку і зачараваў Топу. Рысечка, думаю, Топа мае на увазе не конкретнага лянівца, а усіх. Правильно, мне просто тлумачыць было лениво. А хто такія ляніўцы? Коска, раскажы, калі ласка. Ну, гэта жывёлы. Рмау, а ты адкуль ведаеш? Асабіста знаёмая? Рысечка, ты расхвалявалася і забылася. Я жыву ў энцыклапедыі, а там лянівцам цэлы артыкул прысвечаны. Цяпер разумею. Топа прачытаў артыкул пра ляніўцаў і вырашыў стаць падобным да іх. Так, не жыццё, а мара. Напрыклад, таму, што ляніўцы цэлы тыдзень вісяць на адным дрэве. Яны не гуляюць, не скачуць, нават амаль не маргаюць. Вось і я так буду. Рмау, Коска, а чым тады харчуюцца ляніўцы? Лістоты з дрэва, на якім яны вісяць. Вясёлае і смачнае жыццё, нічога не скажаш. Затое ляніўцаў ніхто не турбуе. Яны не ходзяць на заняткі, не робяць домашнія заданні, не прыбіраюцца ў пакойчыках. Так, вось у чым справа. Топачка, але ляніўцы вымушаны быць павольнымі. Рмау, цікава, хто іх прымушае? Лянота – гэта сістэма абароны ляніўцаў. Быць такога не можа. Топачка, здаецца, ты артыкул не до конца дачытаў.
Сапраўды, мне было ляніва чытаць далей. А гэта факт. Прырода ўзнагародзіла ляніўцаў геніяльнай аховай ад драпежнікаў. Вельмі павольнымі рухамі. Але ўсё павінна быць наадварот. Уцякаць ад драпежнікаў трэба як мага хутчэй. Але гэтае правіла не працуе з ляніўцамі. Пумы, галоўныя ворагі нашых герояў, звяртаюць увагу на хуткую здабычу. А ляніўцы застаюцца цэлымі дзякуючы ляноце. Я ж кажу, лянавацца карысна. Але не толькі нерухомасць ахоўвае ляніўцаў. Яшчэ яны вырошчваюць на сваёй поўсці грыбы і водарасці. Рмаў, а гэта навошта? Водарасці афарбоўваюць ляніўцаў у зялёны колер. Так яны маскіруюцца ў лістоце. О, здорово! Атрымліваецца такі жывы камуфляж. Я ж кажу, ляніўцы мае героі. Буду сядзець, як яны, цэлы тыдзень. Але за тыдзень, Топачка, ты прапусціш столькі цікавага. А яшчэ на табе, Топачка, за тыдзень вырасце слой пылу і, магчыма, паселіцца павучок. А што, ты ж не будзеш рухацца? Вось ён і спляце павуцінне. Ой, не хочу. Я перадумаў быць ляніўцам. Прызнаюся, гэта была не вельмі добрая ідэя. Рмаў, Топачка, ты просто не захацеў домашняе заданне рабіць. Няправда, заданне я зрабіў. Значыць, вырашыў у пакойчыку не прыбіраць. Так, шчыра кажучы, я там трасу гоначную пабудаваў праз увесь пакой. Пагуляў, стаміўся. І мне стала ляніва ўсё па месцах раскладваць. Ай, Топа, выбірай, Рмаў, парадак у пакойчыку ці пыл і павучок. Вядома, парадак. Всё, дзяўчынкі, я пабег прыбірацца. Толькі павукоў мне не хапала. Ой, спадзяюся, сябры ляніўцы, гэта не ваши любімыя героі? Не, у нашых гледачоў у пакойчыках поўны парадак. Вось і выдатна. Давайте глядзець мультфільм. Усё прыбраў, яшчэ і мульцік крышачку паспеў паглядзець. Малайчынка, а зараз час чысціць зубкі, мыць тварыкі, адпраўляцца ў ложачкі на мяккія падушчыкі пад цёплыя коўдрачкі. Ой, я так стаміўся. Але ўмывацца пайду з задавальненнем. Вось і выдатна. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи.